свечки запаливают замест святла, картопля в мундирах. Вусатый мой таточка, прыгажунчик, грузинчик. Не спеваешь с Дорофеевой, ты говно. Ну, у Борисова я слухала вельми гаўняную музыку. Коли буде інтерв'ю з музиком, запитати його про Альве, надеть навушники и пойти по проспекте вперед спокойно себе до своему Менску. Вітаю, шановні глядачі! Черговий випуск шоу «Менс за кадром». І сьогодні у «Менску за кадром» у нас Кітаван, белорусская спевачка, акторка, амаль что гимнастка. Я могу. Привітання, Кітаван. Привітання. У нас у передачи два героя. Это ты и Менск. Так. У тебя цудоўнае грузинское имя у гонар грузинской княгини. Князёўны. Князёўны нават. Якім чынам дзяўчынка, якая нарадзілася ў Грузіі і названая ў гонар грузінскай князёўны, апынулася ў Беларусі і як дабралася да Менску? Распавядзі, калі ласка, свае раннія гады. Мае раннія гады я памятаю не вельмі добра. Памятаю толькі такія абрыўкі. Ну, часцей за ўсё у людзей такая адбываецца. Вось, я нарадзілася ў Тбілісі. Тым больш гэта быў дастаткова змрочны час. У Змрочны Грузіі ішла час, грамадзянская так. вайна. Так, ну я гэтага добра не буду памятаць, таму што для мяне гэта было нармалёвымі з'явамі, тое, што там суседзі збіраюцца ў адным доме, там свечкі запальваюць замест святла. Для мяне гэта было наадварот чымсьці такім: о, вау, файна. Вось, і тое, што я ж не думала ў дзіцячым узросце, таму што няма святла, чаму яго няма і гэтак далей. Лямпавая атмасфера. Так, для дзіцёнка гэта все просто супер клас. Мы там рабілі канцікі на даху дома. І вось у меня было шмат суседзяў малых, хлопцаў, часцей за ўсё, там Рубен, Норик. Вось, і мы дурэлі як маглі. Вось, і было весела. Там картопля ў мундзірах, бульбачка, нармалёк, штосьці хтосьці там прыносіў. Нават пра гэта я мне ўжо больш там расказвала маці, таму што я памятаю толькі нейкія такія вясёлыя, смешныя, дзіўныя моманты, смачную ежу, інжыр, які там выходзіла ў сад з дрэва, там знімала, і я ўсё шукаю, каб знайсці вось той вкус, але я не знаходжу. Ну, трэба ехаць у Грузію. Вось. Але ў нейкі момант мама беларуска і бацька грузін вырашаюць, што дзецям будзе бяспечней у Беларусі. Так, і вось мы селі у таты Жигуль, шестерочка, ўсё як па кіношнаму. Вусаты мой таточка, прыгажунчик, грузинчик. Мы ў чацвярых з дзяўчынамі змясціліся. Так, маці, сабака. Вось, і паехалі праз гэтыя усялякія ваенныя перавалы, праз расійскіх міратворцаў у Беларусь. Вось, і у Барысаве спыніліся, каб прасцей трошкі пачаць. Так, я вось прыехала ў Беларусь. Шестерка, дарэчы, у таты была яшчэ вельмі доўга. Я называла гэтую машыну Атармабіль. Атармабіль? Тата завуся Атар, гэтая шестерка. Просто я не могла на гэта глядзець, асабліва калі там у таты былі ўжо там нейкія высокія, ну не пасады, але ну такі ўжо, ну ён знакаміты трэнер у Беларусі, вельмі файныя у яго вучаніцы, там і Еўропа, і свет, і гэтак далей. І яго весь горад там у Барысаве ведае, паважае, любіць, і там машуць яму з кожнага гэтага. І ён на сваёй шестерке. Вось толькі, дарэчы, апошні год у яго з'явіўся нармальны аўтамабіль, але гэта было вельмі смешна заўсёды, Атармабіль, так. А потым ты поступила ў Менск. Так, гэта быў ужо універсітэт культуры і мастацтваў. Ну, калі шчыра, я не думала, што я ўвогуле там пра акадэмію, я не задумвалася, што маю права паспрабаваць паступаць у акадэмію. Для мяне гэта было чымсьці такім незвычайна, там, высокім, крутым, а я сябе так Толькі адчувала. для абраных. Так, а я сябе ў гэтым нашым Барысаве адчувала заўсёды такое трошкі. Ну, я заўсёды ведала, што з супер маленькага дзяцінства музыка была тым, чым я сябе адчувала бяспечна ў сваім свеце. Там у мяне ні з кім не было праблемаў, там ніякіх спрэчак, як, напрыклад, з дзецьмі ў школе, ці там дома нейкія там пытанні і перажыванні, якія там хваляванні, якія я перажывала.
Я заўсёды пачала ўхадзіць музыку вельмі з маленькага ўзросту, там быў мой свет, я там хадзіла, думала, што за мной ходзіць камера, я, ну, уяўляла сабе, там хадзіла, здымала кліпы, там спявала, я так добра памятаю, што я адчувала ў гэты момант, ну, дзіўна, і гэта вось працягнулася потым да таго, што я паступіла ва ўніверсітэт культуры і мастацтваў. Вельмі удзячна яму. Я не хочу нават казаць зараз нейкі такі час. Так, там было вельмі шмат усялякай херні, якая была не патрэбна. Там забіванне чалавечай натуры, там натуральнасці, гэтак далей, там гэта там не спяваеш з Дарафеевай, ты гаўно. Ну, спяваеш, будзем цябе там, ну, такое было, такога было шмат, але там было вельмі шмат файнага, класнага, і мне была там неверагодна цудоўная настаўніца, навучыцелька, не ведаю, вось, якая мяне ўсяму навучыла, і нават калі я потым уже перайшла ў акадэмію мастацтваў, я сябе там адчувала ўжо такой, ну, смелай, не ведаю. Я спачатку ў тэатр трапіла ў Горькага, там вось я пасябравала з усімі акторамі ў тэатры, і яны такія, што ты там робіш у Кулькі, давай мы цябе пакажам в акадэмію. І я такая, окей, уже 3-й курс, ужо там я сябе адчуваю. Упэўнена? Больш упэўнена, так, што мне нікому нічога не трэба даказваць, я не спяваю з Дарафеевай. У мяне свой шлях, ён непросты, ён цяжкі, але ён мой, і я гэта ўжо адчувала. Вось, паказалася ў акадэмію, там мяне глядзеў увесь курс, настаўнікі, там прачытала, спела, што ты можаш яшчэ, там граю на фартэпіяна, граю, я там граю на фартэпіяна, прыйшла, танцую, я не гатовіла танец. Включайте музыку, мне ставяць музыку, я пачынаю танчыць, выходзіць весь курс, потым такая, заспявай яшчэ раз, такая, фу, аддышалася, раз, два, тры, заспявала, і вось увечары мне тэлефануе дэкан, мой майстар курсу, і такі, Катлан, ты готова быць нашай студэнткай? Я такая, ну так, не супраць, і мяне адразу там напрыканцы другога курсу да рэпетіка ўзялі, і вось я ўжо праз 1,5 гады скончыла акадэмію мастацтваў, а не універсітэт культуры, і гэта было вельмі правільнае рашэнне, і вось для мяне ў гэтым таксама ёсць часткова Мінск, таму што там ўсё змянялася, проста вось адзін крок у іншы бок, і ўсё змяняецца. Проста праз пару дзён я ўжо зусім была ў іншым свеце, у акадэміі мастацтва зусім іншы свет у параўнанні з універсітэтам культуры, так. Таму, ну, і гэта вельмі клёва, што так адбывалася, і зараз, гледзячы назад, то я бы ўсё рабіла такім чынам, і якраз такі вось, ну, універсітэт мне даў вельмі шмат клёвых знаёмстваў, вельмі шмат. Усё маё музыкальнае жыццё, ну, гэта я ўдзячна універсітэт культуры і мастацтваў, таму што я там на другім курсе я пачала ўжо як настаўніца быць там, выкладчыца музыкі, гутаркі, гэтак далей. Кавер-бэнды пашлі, ўсё гэтае знаёмства з музычным светам бараў, але ў нас у барах у Менску граюць такія крутыя музыкі, што гэта вялікае шчасце было трапіць у гэты свет. І быў, дарэчы, такі момант, я трапіла на канцэрт Ліпніцкі шоу-оркестра. Гэта было на першым курсе. Я памятаю, што гэта быў першы джазавы канцэрт у маім жыцці. Ну, у Барысаве я слухала вельмі гаўняную музыку, што там па скіфу паказвалі, это быў трэш. І таму я разумела, калі я паступіла, што у мяне не хапае ведаў, у мяне не хапае наслышанасці класнай музыкі. Вось, і таму першае, што я зрабіла, там я знайшла сябра на курсе, і я яго папрасіла, ён са мной ездзіў у Барысаў, і я яму кажу, калі ласка, напішы мне спіс музыкаў, якіх мне трэба паслухаць. І ён мне зрабіў гэты спіс, і я слухала, то бок я разумела, што мне гэта патрэбна. Вось, ну я трапіла на гэты канцэрт Ліпніцкі шоу-оркестра в палацы Мазу, і я памятаю, што гэта было для мяне проста, я сидзела, і у мяне вось такія вочы, усмешка з твару проста не сыходзіла,
такі взрыв, што божухна, можна так моцна кайфаваць на сцэне, а яны там проста, усе музыкі, яны проста кайфавалі і рабілі тое, што любяць. І я памятаю, як іду з гэтага мазу і думаю аб тым, тыпу, вау, як крута. І пасля, нешта там 2 гады прайшло пасля гэтага канцыку, я азіраючыся назад, я мало таго, што пазнаёмілася амаль з усім там аркестрам, так я і папрацавала, ну, шмат з кім, і гэта неверагоднае шчасце, што вось у жыцці так складаецца. Гэта гонар, гэта шчасце, тыя людзі там, вау. Думкі матэрыялізуюцца. Матэрыялізуюцца вельмі моцна, і гэта частка майго жыцця 100%. Пасля пераезду ў Беларусь бытавая культура, жыццё дома змянілася? Альбо грузінская кухня, мова, штосьці яшчэ заставалася ў вашай сям'і? Ты ўвогуле гаворыш па-грузінску? Я гавору па-грузінску, не суперклёва, але я думаю, што калі я траплю там на тыдзень у грузінскае асяроддзе, гэта вельмі хутка зменіцца. Разумею я нармалёва. Ну, тут таксістаў шмат у Варшаве, практыкую я таксама даволі часта. Вось. А дома у нас заўсёды, ну, маці гатавала грузінскую ежу. З беларускім прысмакам. Так, не, ну, безумоўна, беларускае штосьці таксама было, але ну, больш все ж таки грузінская, асабліва на святы, на усялякіх і так далей. Вось. Размаўлялі мы таксама на 2 мовах. Была грузінская, расійская, але у мяне вось з беларускай была зацікаўленасць з дзяцінства. Я часам прыходзіла там і пачынала там штосьці. Вось мне хацелася. Я вцягивала ўсіх, не ведаю, адкуль гэта знікала, але мне падабалася. Таму сям'я у нас такая грузінская накіраваная больш. Ну і сястрычкі мае, яны ўсе навучаліся ў Грузіі збольшага. Ну, менавіта школа. Школа, так. Таму у грузінскай мовы у нас часта і песні, ну і каб парадаваць тату, я там спявала яму грузінскія песні. Вось, таму так. Файна. А зараз у цябе якія засталіся, ці утварыліся перавагі ў ежы, у музыцы? У гэтым я не ведаю. Я такая ніякая. Мне не важна, што есць. Я люблю грузінскую кухню, вельмі люблю. Але калі я буду есці з жабкі салатку, мне будзе таксама файна. Калі я буду спрабаваць індыйскую кухню, яна мне таксама падабаецца. Ну, піца мне падабаецца, мне ўсё падабаецца. Я вообще вельмі люблю паесці. Па табе не скажаш. Да? Фізічнай актыўнасці, відаць, значна болей, чым часу праведзена за сталом. Не ведаю, я вельмі люблю паесці, вельмі люблю салодкае, а асабліва зараз, ну, можа, з таго, што там шмат нейкіх пытанняў, праблемаў не хапае. Вось гэтага ўсяго, і я проста... А тут гэтыя пончыкі усялякія. У Менску куды любіла хадзіць? Віталюр. Там самы лепшы выбор рыбы. Слухай, я, карацей, хадзіла ў Віталюр. Ну, у якія часы я жыла ў Менску больш? У студэнцкія. Натуральна. Ну, таму як ёсць. Я прыходзіла ў Віталюр, набывала там сушы і нават проста ў пакетик. І проста ішла па гораду і ела вось пальцамі. І мне так было смачна. Ці існуе менскі вайб? Які ён для цябе? Што ўвогуле Менск для цябе? Менск для мяне... Ну, увогуле, я вельмі заўсёды кожны горад, для мяне гэта нейкая такая, такі як мужчына, да якога я неяк маю нейкія адносіны, з якім маю. Вось Кіев для мяне вельмі важны горад. Гэта... Як тебе не любіти Київ мій? Обожнюю, просто обожнюю. А Менск для мяне гэта, па-першае, утульны, вось абдымабельны, тусовачны, вельмі стылёвы, вельмі... Вось, дарэчы, мне падабаецца Вільня, і я ў Вільні больш знаходжу супадзенняў з Менскам. Ён такі і ціхі, і гучны. Яму не трэба крычаць. Вось ён не крычыць. Не трэба крычаць. Тут можа быць все ціха і полюбоўна і закахана. Ён вельмі романтычны горад. Вот
абсалютны романтык, я яго люблю за гэта. І ў мяне таксама вось усе мае гісторыі, ну, я яго вельмі добра ведала, дарэчы. Таму што я працавала нейкі час у дзіцячым тэатры, які ездзіў вось па садочках, па школах з гэтымі дэкарацыямі ўсімі. Увесь рэквізіт у Ой, заплечніку. трындзец, так. Але я вельмі доўгі час там працавала. У мяне шмат працаў было заўсёды. І вось мы ездзілі, нам зранку высылалі адрасы. Мы пэм, навігатар, туда-сюда, трактарны, ангарка. Я ведала ўжо ўсё проста. Мне здаецца, я там была ў такіх закуточках, у якіх, можа, хтосьці не быў. І я вельмі люблю шпацыраваць пешай проста. Гэта моя любоў, проста ісці. І калі я пазнаёмілася, я вельмі люблю тэхна-музыку, тэхна-вечарынкі. І ўсё, адкрыўся хуліганчык для мяне. І я з пятніцы, там кожную пятніцу, кожную суботу, всю ноч танчыць, потым выходжу на вуліцу, там зайти ў лаўку, взять какавочку, апрануць, там надзець навушнікі і пайсці па праспекце пешай да бабулі. Я жыла ў бабулі на Волгоградскай вуліцы. То бок ісці трэба было недзе гадзінку. І ўжо сонейка нараджаецца, і я спакойна сабе іду па свайму Менску. І такое, я так давно гэтага не адчувала, дарэчы. Вось каб ты ішоў па гораду і так сабе адчуваў. Хоць там гісторый дрэнных было таксама шмат. І там усялякія мужыкі, ад якіх я ўцякала і гэтак далей. Але памятаю менавіта вось тыя моманты, калі я шла неверагодна шчаслівая. Вось. І гэта вось мой Менск. Гэта вот раніца пасля хулігану па праспекце дадому пад нараджэнне сонейка. Вось гэта мой Менск. Мой Менск гэта, безумоўна, мая кампанія, ну, людзей. Мой Менск гэта знайсці якую-небудзь маленечкую тусовачку там тэатралаў, якія там ВОК-16 робяць нейкія там перформансы альбо чыткі п'ес. Яны супер нестандартныя, супер некласічныя. Мне не падабаецца класічны тэатр. Ну, магчыма, з-за гэтага я і не трапіла, я не засталася там у тэатры Горкага. Хоць у тэатры Горкага там такія былі акторы, проста любоў. І ў тэатры Лялек проста любоў. І РТБД проста любоў. Вось. Але вось не бралі мяне ў тэатр Лялек, і ў РТБД, паўсюль патрэбны былі хлопцы. І я пачала шукаць вось такія, і іх было, дарэчы, шмат. Усялякія вот такія маленечкія тэатральныя тусоўкі, якія рабілі вось гэтыя праекты, на якіх немагчыма было зарабляць, але творчы свой патэнцыял можна было вось нарадзіць, і гэта вельмі файна. Ну, а так там, безумоўна, у нас шмат прыгожых, файных, крутых месцаў, лаўка, безумоўна, калі пра ежу кажам, да? Так. Дзе яшчэ гурман, які быў вось ля тэатра оперы і балета. Вельмі смачнае, прыгожае месца, і мне там яно асабліва падабалася тым, што яно ля кансерваторыі, і там гэты корпус, з якога заўсёды гэта музыка грае, і какафонія. Вось я просто абажаю у Варшаве, напрыклад, хадзіць ля акадэміі музыкі. Там таксама заўсёды гэтая какафонія гучыць. Какафонія з кожнага вакна, з кожнага корпуса. Так, тут опера, тут там барабаніць хтосьці, тут там граюць на клавішах. І тое ж самае адбывалася вось у гэтым гурмане. Побач гэта адчуваць, класна, файна. А паесці, такі сабе едок. То не было грошай хадзіць у кафэхі. У кафэхах я працавала часцей. Вось, ужо з другого курса ты удзельнічала ў кавер-бэндах. Дзе былі першыя канцэрты? Тэра-піца на Мележа, Олів'е, знакамітая за Палацам Рэспублікі. Так. Ой, Олів'е, это вообще, мне здаецца, што любога музыку, калі будзе інтэрв'ю з музыкам, запытаць яго пра Олів'е, і это будзе просто трындзец. Мало таго, што гісторый разных дурных, але важных знаёмстваў і гэтак далей. Якія былі знаёмствы? Ну, вось, дарэчы, у вас быў Пятро Клюеў. Так. Вось гэта маё увогуле. Пётр мой праваднік у свет беларускасці, усяго беларускай гісторыі і гэтак далей. Я вельмі... Пятро, прывітанне. Так.
Я яго вельмі люблю і вельмі яму ўдзячна за ўсё. Мы ну, ўжо даўно сябруем вось з гэтых прац менавіта кавіроўскіх. Ён мяне пазнаёміў з файнымі беларусамі і для мяне проста зняліся акуляры, і я ўбачыла адказы на шмат пытанняў, на якія ў мяне не было адказаў. Вось чаму людзі не любяць Беларусь? Ну вакол мяне было такое асяроддзе, які там наш Барысаў, там ну, все, што звязана з любоўю да радзімы, нават калі ўжываюць слова патрыятызм, яно хутчэй за ўсё шло ў такім Саўковым такім. Я не разумела, чаму, таму што для мяне было такое, ну, паняцце. Патрыятызм, любоў да сваёй радзімы. Я любіла, ну, вось як, ну, я не разумела, у чым праблема яе любіць, ну, як можна не любіць, у мяне была праблема такая. Вось, і калі я чула, для мяне гэта было дзіўна. І вось, калі я пазнаёмілася з людзьмі, якія сапраўды любяць, якіх не трэба там сцягваць на якія-небудзь канцэрты или там намагацца, каб ён там взяў сцяг і гэтак далей, а людзі, якія любяць сапраўды Беларусь, якія сапраўды з любоўю бяруць сцяг, нармалёвы сцяг, які мае сваю гісторыю, а не проста які далі і трэба яго несці. Мы з Пятром шмат узгадвалі арт-сядзібу і тое, што арт-сядзіба дала штуршок многім творцам. У тваім жыцці арт-сядзіба прысутнічала? Прысутнічала. Вось гэтыя людзі, з якімі я пазнаёмілася, яны большасць з іх была частка арт-сядзібы. Не тое, каб я там моцна хадзіла, не тое, каб я моцна там, ну, па-першае, я пазнавата з гэтым пазнаёмілася. Вось, і ў мяне сваё было вельмі актыўнае жыццё. Я такі чалавек, што, ну, мне не трэба там мне дапамагаць кудысьці запрашаць. Я сама сябе запрашаю, сама сябе кудысьці выцягваю, штосьці раблю канцэрты, выступы, там шукаю якія-небудзь каманды, каму я патрэбна 100%. Я такая, я вам патрэбна? Ну а што, як па-іншаму? Па-іншаму нічога б не адбывалася, я не магу сядзець дома. Вось, таму вельмі люблю гэтых усіх людзей, я іх ведаю, я да іх прыходзіла, у меня, дарэчы, вісіць дома карціна, яна з арт-сядзібы, яна ў них там пылілася, я знайшла, забрала. Не, я запыталася. Што яшчэ ты забрала за сваё жыццё, у якіх месцах? Блін, не раскажу. Але ёсць такія, іх мала. Не, яны ўсе такія па-добраму забраныя, безумоўна. Клептаманіяй я не страдаю. Вось, але я ў Белавуса нават тады запытала, то бок я не проста забрала, я запытала, і ён кажа, да, забірай. І там, дарэчы, тады я сябе, ну, я зараз вельмі часта кажу пра сябе, не ведаю, здарылася моя любоў з птушкамі, я паўсюль усё птушка, птушка, птушка. І на гэтай карціне таксама там ёсць вельмі такая незаўважная маленечкая птушачка, і таму я думаю, і яна такая, ну, карціна называецца «Дождж», і яна там, ну, трошачкі відна, і ў гэтым таксама ёсць нейкі сэнс вось таго, што яна ў мяне зараз. Птушкі проста, яны такія, яны свавольныя, і я проста калі назірала іх у стаі, яны нібы, іх шмат, але кожная сама па сабе, і яна вельмі моцная, яна, ну, можа летаць. І сама па сабе і з усімі адначасова. То бок яна ў сістэме, яны ж не проста так летаюць, але яна сама сабой, яна можа, ну, я не ведаю, нейкі моц у ёй ёсць, ну, нават вось летаць, гэта трэба, не ведаю, для мяне гэта пра ўнутраны моц, каб дазволіць сябе летаць. Вось, і калі я адчуваю сябе такую штуку, я шчаслівы чалавек. І нават тое, што я зараз тут, і тое, што ў мяне ёсць мой позірк, моё адчуванне жыцця, там асабістае, і мне не трэба нікога слухаць, мне не трэба ні за кім ісці, я іду сама сабой, абіраю сваё наваколле, і ўсё класна. Птушкі ў вырыі жывуць, альбо птушкі ў вырыі толькі чакаюць вяртання на радзіму? Цікавы вопрос, трэба задаць птушкі. Але мне здаецца, што гэта нармалёва быць у вырыю і вяртацца. Яны так робяць заўсёды. Таму я думаю, што так. Палятала, вярнулася. Палятала, вярнулася. Ты плануеш вярнуцца?
Я не планую вярнуцца. Я мару аб гэтым, пакуль што гэта моя мара. Таму што свет, ён даволі нечаканая штука. Нічога таго, што адбываецца, ну, штосьці, можа, дзесьці там пралятала ў галаве. Напрыклад, я заўсёды марыла пажыць у Еўропе. Ну, па тыпу, на табе. Трэба грамотна фармуляваць задачы сусвету. Вельмі важная рэч. Так, правільна, ну, не ведаю. Калі такая магчымасць будзе, то я, безумоўна, буду вяртацца. Што ты зробіш, прыехаўшы дадому? Што я зраблю? Блин, мне просто хочется подурэць, потому что калі я живу вось не ў сваёй краіне, я нібы не маю магчымасці. Ну, я тут гость. Я ў гасцях, і я гэта адчуваю. А там хочацца фестываліць. А там я ж ведаю кожную вуліцу. Де разуцца, прайсціся па вуліцах, пакрычаць. О, так хочацца штосьці такое дурное зрабіць. Залезці нагамі ў фонтан? Штосьці, ну, гэта я рабіла і тут. Ну, карацей, адчуванне дому, па якому ты ходзіш, і такое «Я дома!» крычаць просто паўсюль, вось штосьці такое мне малюецца. І сабраць усіх, каго даўно не бачыла. Просто ўсіх. У мяне, дарэчы, была такая мара сабраць усіх сяброў з бацькамі, каб устроіць такую тусовку, на якой, ну, не шмат нашых бацькоў між сабой знаёмыя, а сябрамі мы так сябруем, што там у нас як сям'я. І мне так заўсёды марылася, каб усіх бацькоў нас, і каб мы разам тусаваліся, і вось гэта можа здзейсніцца толькі ў Беларусі, калі мы вернемся. Таму што бацькі, ну, шмат каго бацькі жывуць дома. А зараз у эміграцыі што падтрымлівае? Што дазваляе пазбавіцца тугі, самоты? Што цябе трымае вось такой пазітыўнай і як птушка вольнай у палёце? Па-першае, гэта мой характар. Ну, так здарылася. Я такі чалавек. Ва мне шмат энергіі, ва мне шмат жадання дзеліцца ёй, абдымацца з людзьмі. Люблю хадзіць, бачыцца. Адначасова я вельмі люблю быць адна. Толькі трэба тут ведаць колькі, каб не перабраць, калі перабяру ўжо цяжкавата. Вось, але люблю. Сам на сам гэта файна. Мне дапамагае... Недавно была на тэрапіі. Тэрапія, дарэчы, дапамагае, так. Антыдэпрэсанты дапамагаюць. Ну, гэта такое. Антыдэпрэсанты — гэта проста падтрымка такая для цябе, калі чагось, як не хапае чалавеку вітаміна D, так, чалавеку там не хапае дафаміну, якогось сератаніну, і ён гэта можа знайсці. Вось. Але у мяне ёсць такое адчуванне лімба. Я так яго прызвала. Я ў ім знаходжуся. І так па тыпу назіраю зусім, падглядаю там за жыццём, што там адбываецца. Не заўсёды магу разумець, што праўда, што неправда, калі шчыра. Я такая, ну мне ўсё роўна, там што я ў сваім лімбе. Так, я ў ім існую, і насамрэч, калі я туды траплю, мне файна. Ну, па тыпу, я ні ад каго не залежу. Ну, трошки з прыветам, ну што зрабіць з прыветам, ну. Потым вяртаюся ў такія праблемы, якія там трэба вырашаць. Там я там адказная зараз за сваё жыццё, мне там нікога няма, трэба там кватэру аплочваць, там туды-сюды, таму якая ёсць праца, працую, всё, чаму працую, я ведаю, чаму працую. Вось, зараз мне не падабаецца, там, напрыклад, ну, яна нармалёвая, але не моя проста, не па майму прызначэнню. Вось. Але дзякуй, што яна ёсць, файна, буду рабіць яе файна. Там штосьці намагаюся творчае, да, прыцягваць рабіць, там, і нарэшце толькі зараз пачалі там выпускацца песні, якім уже шмат гадоў, Просто яны не выпускаліся. Я вось недавно казала таксама інтэрв'ю, што яны зараз павінны былі выпусціцца. І тое, што яны зараз выходзяць, гэта вельмі файна, тое, што яны не выйшлі тады. Яны тады проста прайшлі вот так. А зараз не пройдуць, таму што там, ну, такія тэксты, там такія адчуванні, якія патрэбны вось зараз, якія зараз знаёмыя чалавеку і рэзануюць. Вось, таму творчасць таксама падтрымлівае. І падтрымлівае мары пра штосьці добрае, яно таксама. Людзі, галоўная каштоўнасць. А так адбылося, што
ну, одни з самых важных і файных людзей з майго жыцці, яны таксама пераехалі. Таму мы побач, мы адзін аднаго вельмі падтрымліваем, бачымся, робім канцікі, абдымаемся, як я люблю. Пра ўсё, што хочам, пра тое гаворым. То бок, ну, нам бы немагчыма было заставацца в Беларусі, на жаль. Ну, так адбылося. Вось такі зараз перыяд, калі трэба пажыць не там, але мы засталіся шчырымі, і мы бачымся і кажам пра ўсё, як можам, як хочам, і гэта падарунак. Ну, таму што я б не змагла там, ну, жыць, каб маўчаць. Ну, я не кажу, што гэта дрэнна. Просто у мяне няма такіх здольнасцяў маўчаць. Я бы просто рабіла там такую фігню, за которую потом бы атрымлівала трындзіцоў і больш нічога б не рабіла. Ты знакамітая сваімі супрацамі, калабамі з іншымі творцамі. Распавядзі пра, з кім было лёгка працаваць, з кім, наадварот, складана. Што са свежых, з апошніх супольных праектаў адбылося? Ну, ось, напрыклад, гэта і з апошніх мы робім спектакль. Ёсць такі рэжысер, ён і аператар, і драматург, ну, карацей, Віталь Карабань. Вельмі яго люблю, ён жыў апошнія 5 гадоў ва ўкраіне, і мы вось сустрэліся ўжо ва ўкраіне, хаця ён у акадэміі навучаўся. І потым пасля вайны ён пераязджаў далей, і вось мы зараз у Варшаве сустрэліся, і пакуль мы сустракаліся і проста гутарылі, размаўлялі, ён напісаў п'есу пра эмігрантаў у Польшчы, менавіта ў Польшчы, і то, як мы тут жывем, і яно менавіта пра тое, ну, вось, напрыклад, палякі там бачаць, о, там беларусы тусуюцца, выпіваюць, там украінцы, там дурэюць, трам-пам-пам, а падаплёкі гэтага ўсяго яно не зразумела. А яна розная, неспроста. Ну і вось у гэтым спектаклі мы больш нават на палякаў хацелі зрабіць яго, каб яны адчулі, што мы тут жывем і як. Што такое эміграцыя, што эміграцыя гэта не заўсёды весела, яна бывае, па-першае, розная. Вось. І зрабілі гэты спектакль ўжо класна, гэта любімая моя калаба, мы з Віталём проста на адной хвалі, і без усялякіх там пытанняў, праблемаў, проста ездзім па Польшчы, паказваем ва ўсялякіх барах гэты спект, і заходзіць супер файна, шмат беларусаў ўжо бачыла, і потым усе застаюцца, расказваюць свае прыгоды, якія праблемы, якія не праблемы. Вось, таксама абдымаюцца, усім беларусам проста такія абдымательныя, трындзец. Усім хочацца штосьці пяшчотнага такога, вось, і мы гэта даем. Ну, мне заўсёды калабы з сан-прадусерамі, таму што я пішу часцей за ўсё рыбкі, то бок клавішы і мелодыі, тэксты. І ў маім жыцці здарыўся цудоўныя там сан-прадусеры. Блін, яны ў Беларусі жывуць. Таму я, наверное, не буду казаць, як іх завуць. Але яны вельмі крутыя. Ну іх можна знайсці. Ну, ладно, не буду. Але яны вельмі файныя, люблю вас. Вы ведаеце, пра каго я кажу. Музыку вы робіце такую файную. Дзякуй, што вы ёсць. Вось. Ну і, безумоўна, цудоўная была сустрэча з Палінай Рэспублікай. Ну, она ўжо не рэспубліка. Паліна ўжо не рэспубліка. Паліна весь свет. Вось. Цудоўнае знаёмства, цудоўная праца. Лічу ее файнай, важнай у жыцці. Люблю гэтую песню. Вельмі рада, што яе пачулі вельмі шмат людзей. Месяц будзе доўгі, паблізу толькі злыя воўкі, а ты для іх наіўная авечка, спалохана бяжыш. Уцякае рэчка, душа дрыжыць, як на паветры свечка, яно ўсё так балюча, недарэчна, спалохана мучыш. Калі падыходзіць са мной знаёміцца, вельмі частая такая гісторыя, калі падыходзіць, блин, я где-то тебя видел. А это ты в красном платье? Да, это я. Ну, карацей, вось такая калаба таксама была. І, дарэчы, ёсць яшчэ цудоўная калаба, якая яшчэ не выйшла, але вельмі хутка выйдзе, з украінскімі музыкамі. Я пакуль была ў Кіеве, Кіеў моя першая эміграцыя. Я была там на джем-сейшне, вельмі крутым пабе, і вось там трэм-пам-пам выйшла, паспявала, і да мне падыходзіць, хто ты такая? Я з Менску.
пойдем, завтра запишемся. Завтра я прийшла до студію, і ми там записали там песню. Але потім почалася війна, і мій переїзд у Варшаву, яно все забылася, і ось зараз яно всплыло назад. Хлопці не кинули эту історію, ми зняли кліп. До речі, ось наша з Менску цудоўная аператорка Даша Каляда, яна зрабіла, дапамагла з здымкамі, Віталь Карабань таксама. Вось мы тут у Варшаве знялі, і хутка яна выйдзе, таму яшчэ такая ёсць калаба, вельмі яе чакаю. Здаецца, гэта будзе цікава. Учора літаральна я бачыў у тваіх соцсетках у інстаграме супольны выступ з Дзянісам Мандзікам. Это был не выступ, мы просто были разом у передачи «Пяп», яна называется «Плодово-ягодные песни». Плодово-ягодные песни? Ну, вы разумеете, да, об чым речь. Плодово-ягодно Вы там выпивали плодово-ядовитое? І спявалі, і смяяліся. Файная передача, до речі. І мені подобається, як вось беларускі ютубчик... Даруйте, ласка, что я наливаю только воду, хотя могу пропоновать. Не, у меня сегодня праца. Ну, а з Мандзіком після вчорашнього з'явилось Ну, ожидання? слухайте, після плодово-ягодних, треба вже з Мандзіком. Ми вже домовилися, поглядім, як по цвярозості це відбудеться. Але було б файно і класно. Галоўна, каб Марта не прираўнавала, вы, дарэчы, падобныя. Не прираўнуем. І якія творчыя планы? Што намысліла ў апошніх паездках? Зараз вось потрошку выходзяць песні, і я хочу, безумоўна, калі творчая сыходзіцца з вандроўкамі, гэта ж самы клас. Паездзіць, вось, паспяваць у якіх-небудзь барах, працягнуць граць спектаклі. Дарэчы, у меня там ёсць пару моноспектакляў, якія я граю. Вось, план. Я не люблю слова планы, я не люблю зараз нічога планаваць, таму што я працую ў навінах. Ну, зараз все, што адбываецца, гэта такія нечаканасці, таму планаваць штосьці такая дело неблагодарное. Што ж, нават калі ты не хочаш дзяліцца і выносіць на публіку мары і памкненні, зычу табе, каб спраўдзіліся, каб пісалася, спявалася, танчылася і каб творчасць твая буяла, каб колькасць сяброў была большай і ў нейкі момант паўстаў маленькі барчык ці ў Майамі, ці лепей у Менску. Ці ў Менску, так. Дзе ты будзеш зорка нумар 1. Дзякуй табе за размову. Дзякуй. Дарагія сябры, сёння ў Менску за кадрам была беларуская спявачка, акторка, майже гімнастка Кіта Ван. Дзякуй. Дзякуй, дарагая. Дзякуй.